пра чарнакніжніка і пра цмока, што вылупіўся з яйца, знесенага пеўнем. У гэтай вёсцы жылі колісь мае бацькі, і быў у нас сусед Гарасім. Чалавек ён быў старанны, усяго яму хапала, служыў добра пану, спраўна плаціў падаткі. І меў ён адзіную дачку, Агапку. Пекная была дзяўчына, здаровая, румяная, як спелая ягада. Даўней, як прыбярэцца і прыйдзе на кірмаш з жычкай у касе, у чырвонай шнуроўцы, свеціцца, як цвет макавы. Усе не могуць на яе наглядзецца, кожны любіў з ёй патанцаваць, і дудар для яе граў найахвотней. Ах, прызнаюся, і мне ў той час яна так прыпала да душы, што і сёння ўспамінаю яе, уздыхаючы. Падабалася яна і Карпу, і вырашыў ён дамагацца яе, але ведаючы, што не любіць яго дзяўчына, і бацькі не хочуць мець сабе такога зяця, і сватоў, прысланых ад яго, не прынялі. Карпа, каб было па-ягонаму, ідзе да пана, просіць, каб загадаў Агапцы ісці замуж толькі за яго. Бацькі ж яе, даведаўшыся пра гэта, прасілі аканома і ўсю грамаду заступіцца, бо Агапка яшчэ занадта маладая і не здолее добра ўпраўляцца ў ягонай хаце, і гаспадарка ў яго вочавіткі развальваецца, нічога добрага ад яе не прычакаеш. Па просьбе аканома і вяскоўцаў пан адклаў вяселле на наступны год, а Карпу загадаў, каб пасля гэтага тэрміну паказаў, што зрабіў карыснага і колькі зарабіў грошай. Карпа, чалавек несумленны і лянівы, ідзе па параду да Парамона, найстрашнейшага чараўніка у нашай ваколіцы, апавядае яму пра сваю сімпатыю да Агапкі, пра ўмовы, якія пан загадаў яму выканаць за год. Карацей, просіць яго, каб адкрыў спосаб, якім хутка можна забагацець, а ён гатовы на ўсё, хоць душу д'яблу прадаць, абы толькі дамагчыся свайго. Парамон выняў са скрыні загорнутыя ў паперу нейкія зярняткі і, даючы іх Карпу, так раіць. Калі не маеш свайго чорнага пеўня, дык расстарайся дзе-небудзь, накармі яго гэтым зернем, і ён праз колькі дзён знясе яйка, не большае за галубінае. Гэтае яйка ты павінен насіць цэлы месяц пад леваю пахаю. Праз месяц вылупіцца з яго маленькая яшчарачка, якую будзеш насіць пры сабе і кожны дзень карміць малаком са свае ладоні. Расці яна будзе хутка, а па баках у яе вырастуць скураныя крылы. Праз месяц яшчарка ператворыцца ў крылатага цмока. Ён будзе выконваць усе твае загады. Ноччу у чорным абліччы прынясе табе жыта, пшаніцы і іншага збожжа. А калі прыляціць палаючы агнём, дык гэта значыць, што будзе мець пры сабе золата і срэбра. Жыві з ім у дружбе, калі хочаш быць багаты, бо калі угнявіш, дык ён можа спаліць табе хату і ўсё тваё дабро. Гэтую бязбожную параду Карпа выканаў ахвотна. Выгадаваў жахлівага цмока, але чары яго не засталіся тайнымі, бо гэтае страхоцце не раз пасля заходу сонца з'яўлялася на вачах вяскоўцаў, што вярталіся да хаты позняй парою. Аднойчы і я, калі пасвіў коней на начлезе, бачыў, як ляцела тое страшыдла, шумам рассыпаючы вакол сябе іскры, нібы распаленае жалеза пад молатам каваля, і над дахам карпавае хаціны распалася на дробныя частачкі і знікла. Неба ў той час было яснае,
ніводныя хмурынкі на ім, і зоркі зіхацелі на нябесным скляпенні. «О Божа!» – падумаў я, «перад табою няма нічога таемнага. Ты будзеш суддзёй спраў людскіх, але людзі пра гэта забываюць». Пасля гэтага здарэння пасылае Агапка перад узыходам сонца да сваіх бацькоў кабету, каб паведаміла пра тыя здані і прасіла наведаць яе і параіць, што ёй рабіць у такіх выпадках. Па ўсёй воласці разышлася пагалоска пра тое, што Цмок колькі разоў палохаў Агапку, прыходзячы да яе ў розных абліччах. Карпаш даводзіў усім, што гэтыя весткі фальшывыя, што ягоная жонка быццам звар'яцела, а можа, д'ябал і прыходзіць да яе за нейкія грахі. Гарасім са сваёй жонкаю, калі сонца ўжо хілілася да захаду і ў полі скончылі работу, пайшлі пераведаць сваю дачку. Агапка, як убачыла іх праз вакно, з вялікай радасцю выбегла насустрач, прывяла іх у хату і са слязьмі апавядала пра свае пакуты, аб пераменах у мужавым жыцці, аб з'яўленні ў чалавечым абліччы таго Цмока, які яму служыць. «Ну вось», – адказаў Гарасім, «калі я яшчэ перад вяселлем казаў аканому і іншым дваровым людзям, што Карпа выгадаваў сабе Цмока, які дае яму багацце, дык смяяліся і кпілі з мяне, гаварылі: грубы дурны мужык, пляцеш немаведама што. А калі гэта дайшло да пана, дык ён угневаны сказаў: слухай, хаме, калі ты будзеш малоць гэтую лухту, атрымаеш 5 розгаў і палову галавы агалю, як вар'яту. Што ж яны цяпер на гэта скажуць? Маці, плачучы, кажа ёй: хутка збяром з поля, тады пойдзем разам да прачыстае маці Сірацінская. Падгаворвай і яго, каб ішоў з намі і там паспавядаўся. Бог злітуецца. А вось гэта ў мяне свянцоныя зёлкі і касцельная кадзідла, якімі кожны вечар будзеш акурваць хату, і, можа, дасць Бог, што ўсё наладзіцца. Так, седзячы, размаўлялі яны пра сёе-тое, а Карпы ў той час у хаце не было. Ужо і змрок, у пакоі пацямнела, ноч была цёплая, неба чыстае, паветра такое ціхае, што, здаецца, волас не паварушыцца на галаве. Пасля вячэры, бо надвор'е было цудоўнае, парабкі пайшлі начаваць у поле пры конях, іншыя ж у адрыну на свежае сена. У хаце толькі Агапка не магла закончыць прыемныя размовы са сваімі бацькамі. Ціха было ўсюды, толькі раз-пораз патрэскаў кнот свечкі, якая дагарала. Агапка раздзьмухала агонь і кінула на яркія жарынкі вугольчыкі свянцоных зёлак. Адразу ж з-за сцяны данёсся як бы шум раптоўнага ветру, і бляск прабег па хаце. Задрыжалі ўсе. «Вось ён!» – паведаміла ўстрывожаная Агапка. Змоўклі і, мавячы пацеры, чакалі, што будзе далей. Ля печы стаялі гаршкі, адзін з іх падлятае ўгору, падае на падлогу і рассыпаецца на дробныя чарапкі. Збан з квасам, які стаяў на лаве, ускоквае на стол, а са стола кідаецца на зямлю і разлятаецца на друзачкі.
Кот перапалохаўся, заіскрыліся вочы, і ён, пырхаючы, схаваўся пад лаваю. Рознае хатняе начынне пачало лятаць з кута ў кут. Гарасімова жонка зняла з сябе медны крыжык, колісь высвенчаны пры адпушчэнні грахоў у Юхавічах у час юбілею. «Няхай ён будзе тваім абаронцам», сказала і надзела на шыю дачцэ. Калі пабожная кабета вымавіла гэтыя словы, дробныя, як град каменьчыкі, вылятаючы з цёмных куткоў, адскоквалі ад сцен, і камяні па некалькі фунтаў выляталі з-за печы. Аднак бацькі і дачка, заклікаючы на дапамогу найсвяцейшую маці, цэлымі выбеглі за дзверы. Сабралася ўся чэлядзь, ды са страхам і здзіўленнем паглядалі на хату. З вокон і ад сцен ляцелі камяні рознай велічыні. Ніхто туды і наблізіцца не адважваўся. Усе стоячы пазіралі на гэтую праяву і не ведалі, што рабіць. Мінулася поўнач. Заспяваў певень. Тая страляніна крыху супакоілася, аднак ніхто не адважваўся ўвайсці ў хату. Чэлядзь чакала ўзыходу сонца на падворку, а Агапка пайшла з бацькамі ў іхняе жытло. Калі сонца было ўжо высока, выгналі ў поле жывёлу, і парабкі, адны з косамі, іншыя з сохамі, выйшлі на работу, прыязджае Карпа. Дом пусты. Сустрэў адну толькі кабету, якая прыйшла з поля, убачыўшы, што вяртаецца гаспадар, пытаецца ў яе, што тут робіцца і дзе жонка. Кабета апавядае яму, як усё было. Карпа перапалохаўся, змяніўся з твару. «Яна мяне загубіла!» – закрычаў ён і адразу пайшоў да чараўніка Парамона. Вестка пра здарэнне ў той самы дзень разышлася па ўсёй ваколіцы. У панскім маёнтку адны паверылі, што ўсё гэта ад сілы шатанскае. Іншыя ж смяяліся, кажучы, што тут проста нейкае свавольства. Гарасім паведаміў пра ўсё пробашчу, просячы, каб ён гэтага ж дня прыехаў у Карпаву сядзібу і пасвянціў небяспечны дом, у якім завёўся шатан. Плачка. Кабета тая незвычайна прыгожая. Вопратка яе белая, як снег, на галаве чорны ўбор і чорная хустка накінута на плечы. Твар хоць і смуглы ад сонца і ветру, але гожы і паглядны, вочы жывыя і заўсёды блішчаць на іх слёзы. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Бачылі яе таксама пад дрэвамі або пасярод поля. Пасля захаду сонца яна сядае на каменні, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Кажуць, тыя, хто набліжаўся да яе, чулі такія словы: «Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго». Калі я ехаў з Полацка, на папасе апавядаў мне карчмар, што там блізка ад дарогі за бярозавым гаем стаіць пустая хата. Ля яе застаўся толькі невялікі вішнёвы садок. Жыў там даўней селянін, якога з усёй радзінаю выслалі паны кудысьці далёка, забраўшы ў яго некалькі кароў і коней. Праходзіў там убогі сляпы,
якога вёў маленькі хлопчык. Пачуўшы ў тым доме журботны спеў, яны падумалі, што там ужо нехта жыве. Дык ідуць туды жабраваць. Заходзяць у хату, сляпы заспяваў песню: «О, спасителю наш пане! Дом без дзвярэй і вакон, ніхто тут не жыве», — сказаў хлопчык сляпому. Дарэмна толькі звярнулі з дарогі. Але тут пасярод хаты з'явілася кабета у жалобнай вопратцы і са смутным тварам. «Маліцеся», — кажа, «усюды ёсць Бог, які будзе вам дапамагаць». Кінула жменю срэбных манет сляпому ў шапку і імгненна знікла. Гэты убогі, ходзячы ад хаты да хаты, паказваў тыя грошы, на якіх з аднаго боку былі выявы каралёў, а з другога пагоня. Непадалёку ад дарогі, калі едзеш на Віцебск, стаіць пустая капліца. Там пасля заходу сонца бачылі, што яна плакала, седзячы на парозе, і яе маркотны голас далёка адзываўся. Розныя думалі людзі пра гэтую плачку. Адны баяліся, што яна вяшчуе нейкае вялікае няшчасце, вайну, паморак або голад ва ўсім краі. Па вёсках старыя людзі гаварылі між сабою пра гэтую кабету, заўсёды прадказваючы нешта дрэннае. Некаторыя ж з маладых мелі зусім іншую думку. Яны даводзілі, што там, дзе з'яўляецца плачка, напэўна, скарб у зямлі, і ўся ваколіца паўтарала гэтую думку. На канцы тае вёскі жыў убогі чалавек, які даўней абышоў увесь свет. Вярнуўшыся да сваёй сям'і, жыў толькі з міласціны, ён часта паўтараў усім: «Браты, слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе забытыя вамі святыні. Вы думаеце толькі пра багацце, а вас чакаюць беднасць і пакуты». Аднаго дня, пасмяяўшыся са слоў гэтага старога, вырашылі, калі ўсе будуць спаць, ісці туды і выкапаць з зямлі скарб. Старая капліца была за 4 вярсты ад вёскі. Дык некалькі маладых сялян, узяўшы з сабой струмант, борзда выправіліся туды, каб пачаць свае пошукі раней, чым заспявае першы певень. Прыйшлі на месца. Змрочны выгляд тае ваколіцы наводзіў на іх неспакой і страх. Непадалёку шумеў густы яловы лес. Там маркотна вухала сава, і месяц вельмі рэдка паказваўся з-за чорных хмараў. Капліца, нібы магільны помнік, стаяла на пагорку ў засені бяроз. Шчыравалі ўсю ноч. Выкапалі глыбокія ямы ў некалькіх мясцінах, але знайшлі толькі спарахнелыя дошкі ды чарапы. Зразумелі, што былі тут калісьці могілкі, хоць і не ацалела на паверхні знакаў, апрача некалькіх ледзь прыкметных абымшэлых камянёў. Улетку ноч кароткая, ось ужо на ўсходзе пачынае ружавець ранак. Шукалі дарэмна. Дык засыпалі ямы і вяртаюцца да хаты. Узыходзіла сонца, заспяваў у небе жаўрук, і імгла ўжо знікла. Бачаць, перад сабою недалёка ад дарогі ля кустоў ляшчыны стаіць плачка тварам на ўсход. У руках ветрак матляе яркую стужку, тая трымціць у паветры, як бліскавіца. Толькі адзін з іх сказаў: «Пайшлі смела да яе». Прывід імгненна
знік. На тым месцы, дзе стаяла плачка, вісела велізарнае асінае гняздо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, снавалі ў ранішніх сонечных прамянях, нібы залатыя іскры. «Паслухайце мае рады», – сказаў адзін з іх, – «мы абвяжам асінае гняздо хусткаю. Прыйдзем да старога, разбудзім і скажам, што ля капліцы выкапалі скарб і частку ахвяруем яму. А калі ўстане з пасцелі, укінем яму ў вакно асінае гняздо. Няхай ашалее стары». Усе пагадзіліся. Разбудзілі старога, укінулі ў хату асінае гняздо, а самі, смеючыся, уцяклі. Дзіва нечуванае. Стары бачыць перад сабою рассыпанае на зямлі золата. І калі здзіўлена глядзеў на гэта, кажуць, з'явілася перад ім кабета, тая самая, што плакала на парозе старой капліцы, і сказала: «Бяры палову гэтага золата сабе, а другую раздай убогім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям». Сказаўшы гэта, яна ў момант знікла.